паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Пахвалёны Езус Христос, добрый вечер, паважаныя радыёслухачы. Вы ў эфіры Радыё Марыя, у нашай любімай праграме «Голас паклікання», і я сёння ў яе атрымала ліст. Буду вам чытаць. Ад малітоўнага руху «Маці ў малітве». Хвала Христу, паважаны арцыбіскуп Юзаф. Сардэчна віншуем вас з новым прызначэннем і з вялікай любов'ю ахінаем вас сваімі малітвамі. Жадаем вам Божай дапамогі ва ўсіх справах, апекі святога Юзафа і найсвяцейшай Паны Марыі. Просім усімагутнага і міласэрнага Бога сцерагчы вас, адарыць усімі патрэбнымі ласкамі, моцнага здароўя вам і плённага служэння на Божай ніве. Як вы думаеце, каму я чытала гэты ліст? А вось ён. Вы яго паказалі. Мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, арцыбіскуп Юзаф Станецкі. Вітаю вас, хвала Христу, вы ў студыі Радыё Марыя. Таксама ўсіх вітаю і дзякую таксама за гэты ліст і за малітву для ўсіх, а для асабліва менавіта для тых, хто моліцца ў руху «Маці ў малітве». Моцныя жанчыны, вот з іх мы таму і пачалі. Ну што ж, паехалі. Скажыце мне, калі ласка, калі кажуць мітрапаліт Мінскі-Магілёўскі, арцыбіскуп, вы уже усведамляеце, што аб вас гаворка ідзе, а не пра нашага паважанага арцыбіскупа Тадэвуша? Ну, з кожным днём чалавек памаленьку прывыкае да гэтага, але на пачатку было трохи інакш. Ну, бо ведама, што арцыбіскуп, мітрапаліт, таксама ўзгадваецца святой памяці кардынала Казімір Свёнтак, гэта вялікія людзі. Ну, і таму... Ну, але я чалавек пакорны, таму я так спакойненька да гэта ўсё адношуся. Але калі б вам калісьці, ну я не ведаю, там год 15 таму сказалі, што ну вас чакае, ну вось стаць у шэрагу такіх выбітных асобаў, як бы вы для гэтага паставіліся? Здзівіліся? Напэўна, здзівіўся б, можа здзівіўся б, альбо, ну, бо быў тады ў семінарыі, вучыў клерыкаў вучыў, каб яны прымалі волю Божую, і калі прынялі волю Божую і сталі на шлях да святарства, і ўжо потым як святары, ну, то мы казалі і вучылі іх, і так вучыцца, што яны таксама павінны спаўняць волю Божую, якая выражаецца ў дэцызіі біскупа-ардынарыю. Ну, такі звычайныя рэчы. Гэта звычайныя рэчы, ну, вучылася звычайна, а прымаецца, ну, канешне, трохи інакш у жыцці, ніж у кніжцы напісана. Ну, вось калі параўнаць, напрыклад, такія этапы, дыяканскія пасвячэння, прэзбітарскія, біскупскія, і вось стаў я мітрапалітам, ну, па вось такой моцы ўражанняў і такой эмацыйнай. Якое найбольш было для вас таким? Я мяркую, што кожнае пасвячэнне, бо гэта так Богу, бо пры пасвячэнні д'яканскім 8 снежня 1994 года, таксама трэба было сказаць, гэта было першае так, ну, бо першае так было, як ідзеш у семінарыю, а потым так, абяцаю, ну, жыць, прымаць і іншых навучаць, это як д'якан, тады было сколькі мне, 20-25 год, 26, 25. Но потым уже, калі біскупскія пасвячэнні, прэзбітарскія, ну то зноў ж праз год, і это таксама ўжо больш, бо гэта больш абавязак, і большая даецца моц у далоні святара. А ўжо біскупскія, меў 42 чи 43 год, ну то ўжо зусім бота поўне святарства, капланства. І таму, напэўна, на кожным узроўні, у кожным часе чалавек інакш успрымае, бо іншы, ну, не падыход, але багаж уже ведаў, знаёмства, а ўжо як цяпер было, як мітрапаліт, то сапраўды адчуваецца, але таксама адчуваецца то, што было прачытана вамі, ліст ад Маці ў малітве і другія людзі, якія моляцца, і таксама адчуваецца гэта малітва. І таму, так як казаў папа Францішак, Юзаф, не бойся. Вы ідзеш у новы шлях, заўсёды запрасі святога Юзафа, бо толькі на свае там сілы, моцы і здольнасці не трэба разлічваць. Трэба заўсёды ісці з Богам, трэба заўсёды ісці менавіта святымі. А яны, святыя, не толькі нам гавораць аб тым, што яны выпрошваюць для нас патрэбныя ласкі, але таксама святыя, гэта доказ для нас, што жыць евангеллем, спаўняць волю Божую, гэта таксама у моцы чи ў сілах чалавека.
Вярнемся к постаці чалавека тады, слезем з гэтага З вышыні. Так, з вышыні. І вярнемся ад пачатку, кажуць, ну, нічога тут не можа здзівіць увогуле. Ну, чалавек жа з Гродзеншчыны. На Гродзеншчыне там кожны амаль што хлопец гатовы стаць і святаром, і біскупам пасля. Давайце пра дзяцінства. Пра дзяцінства, што пра дзяцінства? Ну, давайце пра тое, якім яно было, дзе яно прайшло, хто вас атуляў там, хто был побач. Ну, маё дзяцінства, напэўна, прайшло так, як і кожнага з нас у тым часе, бо тых людзей, тыя сем'і, якія жылі на вёсках, гэта была малітва і праца. Ім яшчэ чалавек не знаў у дзяцінстве, а ўжо спаўнялі законна ора для бора. Маліліся і працавалі. І гэта ўдавалася, бо нарадзіўся я Вялікую пятніцу 1969 года пасля абеду. Таму крыж Езуса Хрыста мне знаёмы ад нараджэння, так я кажу. І нарадзіўся у сям'і мама Гелена, тата Ромуальд, з іх любові, з іх радасці. Ну і на мяне ўжо чакалі старэйшы брат Тадэвуш і старэйшыя сёстры Крыстына і Галена. Яны мне прынялі, я памятаю, дзесь, з вялікай радасцю, і распачалося наша супольная вандроўка. Яны ўжо ішлі гэтай дарогай, і для мяне было, скажам так, вельмі это ўсё проста, бо дзе я не іду, то я бачу іх перад сабой. Яны да школы, яны да працы, яны да малітвы, яны на каленях. Дарэчы, у нашай сям'і падчас Вялікага посту кожны дзень мы адпраўлялі цэлай сям'ёй, у сем'і адпраўлялі крыжовы шлях, песні жалібы спявалі. Самі ўнутры сваёй сям'і. Ну так, так. І я яшчэ не ўмеў чытаць, а я ўжо на памяць знаў усе те разважанні і этой крыжовага шляху, і песні жалібы у першай, другой, трэцяй частцы, што будзем разважаць. І калісь памятаю, як прыйшла суседка, і наглядзіце, мне яшчэ сколько там было. Я трымаю ксёнжачку да набажэнства і гавару, а я гаварыў з памяці. Яна кажа, такі малы ўжо умее чытаць. Але я это гаварыў з памяці. Таму вось тое, што я бачыў, ішоў услед за імі. Ну, а потым была, школа была, служба міністранцкая, як міністрант. Ну, і далей, і далей. Але, напэўна, дзяцінства – это тое месца, куды чалавек заўсёды ахвотна варочаецца, ці вяртаецца, або хоча там трохи даўжэй застацца. А якія у вас былі стасункі паміж братамі і сёстрамі ў сям'і? Ну, мой брат Тадэвуш старэйшы ад мяне на 11 год, ён мне завёў у школу, а сам пашоў у войска служыць. Таму я толькі з ім перапісваўся, ён там пісаў, як у арміі адбываецца, я пісаў, якія справы ў нас уже ў хаце. Ну, а з сёстрамі адна на 6 лет старша, другая на 5. Таму яны мяне выхоўвалі. Ну і бачым, чым это скончылася. Бачым. Добра выхоўвалі. Ну, добра, стараліся. Але ж якая-то адваротная сувязь ад іх прыйшла вам з нагоды вашага пасвячэння? Што яны вам сказалі? Ну, яны заўсёды за мной у малітве, і яны падтрымліваюць і дапамагаюць, і іхныя ўжо сем'і таксама. Так што у нас есть таксама такая ў гэтым вайберы, ці дзе-то група, і мы заўсёды перапісваемся, жадаем там і на дзень нараджэння, на імяніны, на другія. Так мы жывем такой сувязі, і нас там сколько 20 чи 30 чалавек у гэтым вайбер, бо ўжо іхныя дзеці уже. А то такі сямейны вайбер. Так, сямейны. Слухайце, але ж вы калі даведаліся аб тым, што вас чакае гэтая пасада, вы ім напісалі там штосьці, што я вам зараз скажу, или як это? Не, нікому я не пісаў нічога, бо яны даведаліся уже за тых, з радыё і з інтэрнэту, а даведаліся вельмі хутка, бо моя пляменніца і моя хросная дачка працуе ў радыё Гродна, і таму гэта інфармацыя вельмі шыбка прыйшла. А раскажыце яшчэ пра дзяцінства. Цікава. Нам заўжды гэта цікава. Чым любілі займацца? Якім быў вучням? Што больш там уражвала ў касцёле? Такія вось рэчы. Калі гаварыць пра дзяцінства і пра канкрэтныя гэтыя справы, то, напэўна, добра, бо трэба это аддзяліць, не аддзяліць, бо праца адно, навука другое, а трэцяе зусім малітва. Малітва, наша малітва і падыход да касцёла, гэта перш хадзілі, у нас такая была засада, што да першай камуніі то ішлі з мамай
у касцеле стаялі. А ўжо пасля першай камуніі, калі прымалі першую камунію, ну то тады ўжо статы. Ну, але так было, што прыехаў да нас малады святар, айцец Жылі з Казіміра Езуіта, ўжо сёння вечнай памяці, святой памяці. Ну, і ён нас захвоціў служыць, быць міністрантамі, бо да гэтага часу міністрантаў у нас не было малых, бо нельга было, забарона была, каб не хадзілі міністранты, хлопцы да касцёла. І вось ад гэтага часу распачалася такая моя вандроўка ўжо пры алтарэ, і кожную нядзелю он прыязджаў кожную нядзелю, і гэта мяне, так скажем так, як маладого хлопца вабіла. Но потым ён нас захвоціў, каб мы ўжо чыталі лекцыю, каб мы там чытанне чыталі, там нешта другое, трэцяе. І вось калі ехаў дзесь на адпуст на парафіяльны, то ён заўсёды, другую парафію, то ён заўсёды нас браў. Кажа, едзем, паглядзіш, як гэта выглядае. Таксама калісьці забраў нас, як аддавалі касцёлы Вінніцы на Ўкраіне, то быў такая ўжо даўжэйшая выправа наша, падарожжа, таксама там ездзілі. І ехалі, глядзелі, прыглядаліся, было цікава, што і ў нас касцёл, і там веруючыя, і там таксама нашы равеснікі ходзяць да касцёла. І так распачалося, і так было. Гэта ў гэтых справах малітвы. А што датычыць нашай навукі, то ў школу хадзіў перша 3 класы было пачатковай школы у нас у вёсцы ў Занявічах на беларускай мове, і потым 7 год у Луцкаўлянах, это ўжо было 10-летка, і была на рускай мове. І там хадзілі 10 кіламетраў, чи 8 кілометрів до школи, часамі і пехатой з школи, бо треба було вертатися додому, бо вдома читали не занятки, не домашня праця, а праця фізична, бо батьки на роботі, і треба було накормити, як ми кажемо, живьолу, хазяйство. Треба було і свиням дати, і курей накормити, і коров зустріти, і подаїти. Працы было вельмі много, залежна ад перыяду чи зімой, але заўсёды можна працу знайсці. І яна нас таксама, та праца выхоўвала. Асабліва, скажем, у садзе альбо ў агародзе, калі глядзіш і чакаеш, калі зацвіце тая ябланя. І сколькі, бо цешышся, вось столькі кветак. А тата казаў, пачакай, забачым, сколькі будзе яблык. Добра, будзе много, пачакай, кажа, яшчэ трохи, бо прыйдзе осень, забачым, сколькі можна будзе іх на зіму ўзяць. А чаму? Бо прыйдзе шкоднік. І таму, калі чалавек это бачыць, прыкладае да гэта ўсю сваю далонь, а яшчэ больш, калі тата браў, запрашаў разам, і мы ішлі, шчаплялі новыя яблыні, новыя гатункі яблык, груш. Вось это было, што трэба далікатна, хацелася быстрэй. Кажа, не можна шыбка, трэба памаленьку, трэба тут, вот так, бо інакш не будзе даплыў сока, інакш не будзе жыцця. І вось гэта ўсё, а таксама вядома, што працы было, а хацелася хлопцам тут гуляць. Футбол хацелася, кіно паглядзець. І калісь памятаю, у тата прашу, што вось я шыбка зраблю працу, і чы можна будзе пайсці паглядзець кіно якоеś там. Бо цяпер уключыў камп'ютар і можаш в каждым часе. А тады надо было чакаць праз тыдзень. Кожны чацвер быў какой-то серыял, ён толькі быў па чацвяргах. І што? Кажу, пайду. А, кажа, сынку, усіх кінаў не перагледзіш. Працуем далей. Вы згодны з гэтым тэзісам? Так. Гэта добра ўсплывае на фармаванне асобы, такія вось забароны, і працуем далей? Можа, не забароны, это было працэс выхавання. І вядома, каб цяпер на сённяшні час кагосьці з горада, скажем, прывесці на вёску і сказаць вось такія вось, там, дзе няма забаронаў, там, дзе ўсё можна, то для яго было бы гэта цяжка успрыняць чи прыняць, а так это было нормально. Але вы з пакорай ставіліся да гэтых яго пажаданняў? Напэўна, а як ж іначай. Бо нас вучылі, што трэба быць і пакорным, і паслухмяным, а яшчэ, бо мы ведалі, і нас вучылі таксама
такой паслухмянасці на ўзор пана Езуса. Пан Езус быў паслухмяны, пан Езус слухаў святого Юзафа. І вось і так это было так спалучана таксама з такім рэлігійным выхаваннем. Это былі прыклады не просто так вось мусіш, але бачыш, так было, бо пан Езус таксама хоць быў Богам, сынам Божым, але быў паслухмяным. І тут это все одно з другім, это одна цэласнасць. Не было так, што тільки слова, забарона і ўжо все. Яно было зразумела, бо яно было яшчэ раней альбо вытлумачанае словам, альбо якімсь такім канкрэтным паступкам нават тата, чи мамы, чи старшого брата, сёсцёр. Аб чым марыў тады хлопчык Юзаф? Кім стаць, когда вырасцеш? Ой, розныя былі мары, таксама залежна ад часу, сколькі было год. І хацеў быць і лётчыкам, і хацеў быць вадзіцелем тралейбуса, і хацеў быць, калі першы раз паехаў у Гродно з мамай, як убачыў, як это самае. І розныя такія, але менавіта калі, ўжо я ўзгадваў, прыехаў айцец Жыліс Казімір, і ён до нас прыехаў. Это была першая нядзеля адвенту, і ён казаў пра пакліканні, што вось ён прыехаў. І тады я магу сказаць, што першы раз пачуў, што пакліканне, бо так, вядома, ксёндз прыехаў, то добра, што прыехаў. Скуль ён прыехаў? Ніхто з намі аб гэтым, можа, не размаўляў, ніхто нам не тлумачыў. Але ён зачаў распавядаць аб пакліканні. І менавіта, што пан Езус прыходзіць так, як тады, калісьці 2000 год назад, прыходзіць над бераг возера і кажа, што вось тут у вас рэчка Свіслач, прыходзіць над бераг Свіслача, вы купаецеся, вы там гуляеце. І ў гэтай усей мітусні таксама ёсць голас яго: «Пайдзі за мной». Кажу, але як ёсць ён? Кажа, а трэба прыслухацца. Бо ён кажа ціхі, ён спакойны. Можа, ніхто яго не ўчуе, акрамя цябе, толькі ты гэты голас учуеш. Бо пан Езус раз сказаў: «Пайдзі за мной», і гэты голас гучыць непрерывна, ён пастаянна гучыць. І вось я стараўся тады ўжо ад гэтай, скажем, мітусні так трохи не адстараніцца, але больш часу на малітве, на цішыні, на спакоі. І думаю, где ж? Як бы уже і не чуваць тых самых равеснікаў, што там як крычаць і гуляюць, там щось якоїсь там тэлебачання чи музыкі. І потым пачуў той голас. Вось менавіта так і было. Менавіта так і было. Так як у кніжцы, можна сказаць, як напісана, што вось так адбываецца. Напэўна, у кожнага па-рознаму, але важна таксама чалавек, той, які ўжо спазнаў гэтую дарогу, і ён скажа, ён заахвочвае. Кажам, словы навчаюць, а прыклад пацягае, чи прыцягае, чи заахвочвае больш. Таму я глядзеў на яго працу. У яго было вельмі многа парафій. Кажа, давай, бо трэба памочнікаў, каб хтось мяне замяніў, бо я не мог. Хіба 5 чи 6 парафій ён меў. Але таксама вось ён такі быў шыбкі чалавек, прэндкі, на машыне прэндка ездзіў, але як распачынаў святую імшу, адпраўляць чи служыць святую імшу, як так скажем, пра ўсё забываўся, што яму трэба ехаць ці на другую парафію. Все адбывалася так сакральна, з такім маестатам, так велічна, спакойна. І вось так чалавек глядзеў на яго, і вось. Вы пра яго з захапленнем кажаце, мне падаецца, так? Так, бо яго ўжо няма сярод нас. Он, на жаль, адышоў да пана па ўзнагароду. У Варшаве я ездзіў на пахароны, хоць уже быў этот ковід, былі і, на жаль, яшчэ малады, там 74 год. Таму ён вельмі многа у нас, не толькі я адзін, у нас некалькі пайшло міністрантаў, маладых хлопцаў з майго асяроддзя, толькі з маей парафіі, хіба 8 чи 9. Сёння сталі святарамі. Хто это людзі? Святары. Так. Святары.
Так, я зрозуміла, я питаюся, ось хто... Ksiądz, tak samo Ми ж відаємо їх, напевно. ksiądz Jan Zaniewski, ale tak samo świętej pamięci, ksiądz Andrzej Kozłowski, ksiądz Jan, tak samo Zaniewski, no bo jak кажу Zaniewski, bo to wioska Zaniewiczy i tam No tak. poczcił się Zaniewski, tylko ja Staniewski. No, тому... Може, ви не з тої вёски? Ну, я не з той вёски, ну, тата со Станевич. А, Ну, так что... думала, пожартую, а так потрапила. Доречно. Ну, так что... Ну, а моя парафія, до речі, вельмі такая маленькая. На сённяшні дзень хіба 42 чалавекі толькі ў парафіі, это недалёка Гродна, але яна вялікая, чым вялікая, вось пакліканнем, вялікая традыцыяй і тым, што людзі дбаюць пра свае дамы, пра свае карані, але яшчэ на тэрэне маёй парафіі жыла благаслаўлёная Цэліна Бажэнская, якая заснавала орден сясцёр з мёртвых паўстанак у Рыме. Но гэта вельмі такая цікавая асоба, бо калі памятаю, як мы былі дзецьмі, нам казалі, што з нашай парафіі сёстры законныя. Але я думаў, што гэта сёстры законныя назаратанкі, бо з нашай парафіі ёсць назаратанкі, сёстра Стэлла, сёстра выскачыла, але і таму сёстры назаратанкі, я думаў пра іх. Але калі пайшоў у семінарыю, нам сказалі пісаць працу, дыпломную працу пра сваю парафію. І гдзесь там одну, другую ксёнжку, потым якийсь там артыкул. І я сустрэў, што вось Заневіч, з Абрамшчызны, тыя сёстры з мёртвай паўстанкі. І пашло, і паехала, як кажам. Напісаў ліст у Варшаву, в правінцыю Варшаўскую, потым Пазнанскую. І з того часу сёстры зачалі прыязджаць да нас. Бо яны таксама шукалі такой нагоды, каб прыехаць, каб забачыць, дзе гэтыя вытокі іхнага жыцця манашскага, дзе... Ну і они прыязджалі па 2, па 3, па 4 гэтых аўтобусаў, гэтых сясцёр. Потым прывозілі таксама маладых там, ёсць гэтае месца. І вось, напэўна, яна вось, таксама мы не зналі, але, як мы кажам, ёсць той плашч, ёсць той ахова, Божий провід, та небачная, анёл-ахоўнік нашай парафіі. Гэта сестра благословлена. Быў я на беатыфікацыі і ў Рыме быў, і таксама это вельмі цікавая постаць, бо яна паходзіць з Воршы, з Антавіля. Антавіль пад Воршай, но яна, як маладая дзяўчына, хацела быць сёстрай законнай манахіняй, але это давно было, 18 стагоддзе, і бацькі яе змусілі, скажам, выйсці замуж. Она выйшла замуж там да нас, в Абрамшчызну, нарадзіла 4 дзяцей. Муж, правда, змёр, і 2 дзетак маленькіх памерла. І яна з сваёй дачкой старшай, Ядвігай, паехалі да Рыму, і тады там яе мары дзявочыя, ці мары збыліся. Яна заснавальнік і аферадаўца гэтага з мёртвых паўстанак. Скажите, так, а вёска ваша, яна дагэтуль, такая больш-менш жывая ці як? Летам. Трэба летам туды накіроўвацца, калі вось недахоп паклікання, трэба там можа шукаць дзесьці ў тым рэгіёне. Напэўна. Можа там на той плённай глебе яшчэ ўзрастае што? Летам ёсць. Дачнікі наедуць, а мы там дачнікі, пашукаем. але таксама і сёння, таксама ёсць там людзі, ёсць і касцёл у нас далей, гэты касцёл, і прыязджае каждую нядзелю святар, пробашч. Так што жыццё рэлігійнае далей, яна можа меншая, але так, як адбываецца ў сэрцы кожнага чалавека сустрэча з Богам, не за чи нас будзе 100, чи нас будзе 1000, все равно гэта сустрэча з Богам адбываецца ў маім сэрцы. Так, яны памагаюць, дапамагаюць, падтрымліваюць, падбадзёрваюць, але гэта моя, скажам так, справа, як я размаўляю, як я адказваю Пану Богу. Ніхто за мяне не адкажа. Я мушу адказаць. Калі вы адказалі Пану Богу першы раз так і сказалі, я цябе пачуў, і я іду ў семінарыю, што сказала ваша мама?
może jeszcze інакш альбо раней, бо касцёл у нас маленькі, і ў закрыстыі мама якраз у першай лаўцы заўсёды была, і яна бачыла, што ксёндз за мной размаўляе. А гэта ў той час ксёндз размаўляе з міністрантам, то было вельмі сапраўды, бо у нас да гэтага быў старэйшы святар. Ну, вядома, як старэйшы, но то было трохи інакш. Ну, яна пытае мяне ўжо дома, бо яна бачыла, што я размаўляў. Аб чым ты размаўляў з ксяндзом? Я говорю, аб чым? Казаў мне там адно, другое, тры. А што ён яшчэ казаў? Казаў, чи я буду ксяндзом, чи я хачу быць ксяндзом. Ну, і што ты сказаў? Я расказаў, не знаю. Як не знаеш, кажа? Щоб быць паслушным? Напэўна, вельмі радавалася, напэўна, вельмі радавалася. Але таксама і перажывалі, напэўна. Калі сказаў, што іду в семінарію, што еду здаваць дакументы, то тады сапраўды такое было для іх вялікая такая навіна. І памятаю, тата за мной размаўляў. Кажу, все добра, тут і пробуш, і другі, і трэці, мы, напэўна, цешымся з гэтага, што пойдзеш, але чы ты ўжо, разумееш. А мне, уже адслужыўшы армію, войска 2 гады, і 21 год мне ўжо быў, і працаваў там у калхозе на ніве пана, скажем, хлеб вырошчваў. Кажу, так, разумею. То кажа, это твоя дэцызія, ты вырашаеш твоё жыццё, а мы, чым можам, то будзем дапамагаць, а напэўна малітвай. І так пашло. І вы пашлі? Я пашоў. А там што вас чакала? Семінарія? Так. Там мяне чакала супольнасць маіх братоў, клерыкаў, такіх самых, як я, старэйшых і малодшых, намнога малодшых і намнога старэйшых. Бо гэта быў першы курс Гродзенскай духоўнай семінарыі. Яшчэ не было. Еш не існавала, а ўжо быў першы курс. Так, і мы прыехалі здаваць экзамены. Я прыехаў уже на машыне сам, іначе не сваёй, але а там яны заглядалі. І з Украіны былі, бо чую якаясь такая размова, гутарка такая другая. З Украіны былі, адзін быў з Грузіі. І распачалося, здалі экзамены, прыехалі і распачалі разам ісці. Крочылі па Гродні, хадзілі в шэрэнгу па дваіх, бо хадзілі на абеды, бо не было на абед, на снеданне. Вечеру там ужо щось самі там рабілі, бо не было ні сталоўкі, не было дзе есць, не было. Такія былі условия, можа, цяжкія, але для нас гэта было вельмі такая радаснае, бо з кожным днём усё станавілася лепш. То шафу привезли, поставили, то ложек привезли, то ще якісь там кресла, то потім вже як зробили каплицю, мели де молитися, бо так стояли всі на коленях, бо нічого не було. Алтар був, а більше нічого. І потім ксьондз арцибіскуп Тадеуш каже на ксьондза Жиліса, у Індури був пробашем, слухай, каже, ви ж недавно лавки до костюла зробили. Дай. Там 1-2 можна. А нам каже, поїдете, беріть стільки, скільки треба. І ми приїхали, і з костюла взяли стільки, скільки нам треба. І сьогодні ці лавки ще служать. То 90, вже 30 років більше. І тому кожен щось приносив, допомагали люди. Вельмі було. Все були раді, що ось паўстае семінарія, так? Адчували люди ў гэтым патрэбу і дапамагалі? Так, напэўна, вельмі рады былі. Ведаеце, як прыходзілі мы да касцёла на святую імшу, катэдру, на сумму, мы в комжах і выходзілі працэсійна, так, нас 40 чалавек было. Не было недахопу ў пакліканнях, я бачу. То был першы год, і мы як ішлі, то маладыя прыглядаліся, там, можа, нават маргалі нам, а старэйшыя то плакалі. Мы нават, можа, і самі не ведалі, не разумелі, але яны разумелі. Да. Давайте яшчэ пра што-нибудь весёлае з семінары, а то... Што весёлае, то кожны дзень быў весёлым. Што ўчылі? Учылі ўсяго і патроху, і панемногу. Звонок быў для, так як у школе, скажем, радасць на лекцыі. Бо
Ну, выдавалася, што чалавек уже знае ўсё і можа ісці да алтара. Бо так заўсёды выдаецца, асабліва клерыкам на першым курсе, кажуць, людзі мои, ну ўсё знаю, ўсё можа прачытаць. Але потым, як прыехалі ўжо ксяндзы-прафесары, началіся выклады, і гэта ўсё было так паступова, сістэматычна, развівалася, ну то чалавек ведаў, што так, ну, чуў звон, але дзе ён? Ну і каб да яго дайсці, ну то трэба вярнуцца. І ад пачатку, таму і гісторыя касцёла была вельмі такая прывабная, і другі з лаціна, ну, такі ксёндз Ежы Левінскі нас вучыў, і лаціны, і псіхалогіі. Многа было тых. Но так выдавалася, што все добра, все прекрасна і радасна, аж прыйшоў час экзаменаў, сесіі. Кажа, будзе сесія. А што ж это за сесія? Ну, трэба здаваць экзамен, трэба далі нават ці індэксы, зачотныя кніжачкі. Ну і распачалося збіранне там гэтых адзнакаў. Ну. Там спісвалі? Ці ўсе так шчыра рыхтаваліся? Не, ну, тады... Расказвайце ўсё, як ёсць. Было як? Было так, што мы вучыліся, ну, а то ж было... Ну, як спісвалі? То ж грэх. Не можна было? Не можна было? Все ўсведамлялі? Все ўсведамлялі. Усе ўсведамлялі, хто ў большай меры, хто ў меншай меры. Тыя, которые ў меншай меры, то лепшыя адзнакі мелі, тыя, которые большы, то мелі такія, якія былі згодныя з іх, з нашымі ведамі. Але было цікава. Ведаеце, бо зноў ж тых 40 чалавек, ну то мы да абеду вучыліся 5 лекцый, а пасля абеду, ну, ішлі да працы ішлі. Працавалі, бо трэба было будынак рамантаваць, там было, ну, вельмі такі стан быў будынка. Ну, які быў, такі быў, і то нашымі сіламі мы там яго, скажам, самі аднаўлялі. І ў тым, і сёння, калі з клерыкамі размаўляецца, там то я ведаю кожну, дзе было акно, дзе былі дзверы, ці там, як это ўсё выглядала. Кажу, людзі мои, ну, это ўсё, говорится, непасільным трудом. Ну, і спортам занімаліся, асабліва дзівіліся з нас, як мы гулялі зімою у футбол. Ну, але там не было... А в хакені не спрабавалі? Не, в хакені, бо там не было месца, але там... Ну, але таксама яшчэ можна вярнуцца, і трэба, таксама такі евангелізацыя была, бо мы хадзілі на абед в новы замак, Гродзенскі новы замак такі ёсць, але ў новым гэтым замку таксама мела сваю сядзібу абком партіі. І яны выехалі адтуль, будынак астаўся, і сёння ёсць. Яны адтуль выехалі, але сталовая асталася сталоўка. Ну, і нас 40 чалавек, і мы там хадзілі, і для іх таксама было добра, бо яны далей мелі працу, а для нас добра было, што, аднак, ну, недалёка, бо сваей сталоўкі не было. І калі мы ішлі, то святой памяці ксёндз інфолат, наш рэктар першы Кучынскі Станіслаў, ён загадаў так, што першыя ідуць з крыжам. Адзін несе крыж такі, што на столік ставіцца, можна паставіць на столік, і святое пісанне. А паколькі я быў таксама так вот адзін з, скажем, ну, па росту вышэйшы, то мы трохи там мяняліся. Ну, то мы ішлі праз Гродно, па Гродні ішлі з крыжам і са святым пісаннем. І мы евангелізавалі. Ну, і ішлі, і людзі, вядома, што і людзі, і аўтобусы там едуць, і сігналілі там, і калі мы заходзілі ўжо у сталовую, на залу, ну, то ставілі крыжык і чыталі урывак святога пісання. І гэта была евангелізацыя, бо там таксама прыходзілі другія людзі, ну, на абед. Не ведаю, можа, таксама можа, і партійныя, чи веруючыя, чи не веруючыя. Але калі яны чулі Слова Божае, ну то пераставалі есць, некаторыя нават уставалі, слухалі, ну і потым уже прыступалі да прыёма пішчы. Ну, такі хороший горад Гродно. Ну, хороший, ну, напэўна, хороший, ну, хороший. Так што вось ніхто не здзекваўся з семінарыстаў. Ну, рознае, там, наче, можа, не здзекваліся, бо як было здзеквацца, як з нас здзеквацца, но... Я уяўляю себе тую ж самую карціну, але ж где-нибудь, ну, у якім-небудзь іншым горадзе. У які-небудзь іншы час. У нас людзі добрыя, у ўсёй Беларусі, я так думаю, што было бы і ў Магілёве, і Віцебску, і в Гомелі аднолькава, калі б яны бачылі,
Бо нават таксама у нас там людзі, нават, бо дзеці ішлі, пыталі: «Мама, а почему такой дядя в длинной юбке?» Альбо в длинном этом самом, ну, бэк в сутане. Это некие сапсаваныя гарадзенцы былі, неправильно. Не, маленькие. Ну, і яны пыталі: «Ну, і мама, там тихо, нельга, там ідзем». І так, ну, потому, ну, розныя былі такі. Але першы год, потым другі год. Ну, і так вот. І я так разумею, што не было жадання зайсці. Все-таки у кіроўцаў тралейбусаў. Ну, чого ж уже... ну, не. Не, все так, семінары і все, і точка, і ўперод. Ну, напэўна, так. Так. А іншыя хлопцы сыходзілі тады, ці гэта ўвогуле не было ў трендзе такое, пакінуць семінары? Значы, ну, мало хто. Некаторыя так, але з такім вялікім такім жалем, значы, не жалем, а так, ну, што... Ну, каму там, можна, троха навука тая, троха coś другое, ну, з Украіны там, як ад'язджаў адзін. Ну, мы вельмі перажывалі, як хтось адыходзіў. Ну, хаця нас многа таксама пасля першага курса паехала вучыцца за мяжу, бо яны абралі шлях манаскага жыцця. Ну, і тады, калі ўжо манаскае жыццё, ну, то яны павінны былі быць у сваім асяроддзі, у сваіх семінарыях, каб спазнаваць уже іх, той харызмат, іх заснавальніка. Ну, але гэта так было. Таму ніхто там не думаў адыходзіць, толькі хацелася і рабілася ўсё, што каб з гэтым вымаганнямі і семінарыйным, каб спраставаць, каб навучыцца. Як думаеце, ці шкодзіць пакліканням і такому стабільнаму ўтрыманню ў семінары інтэрнэт і сучасныя сродкі камунікацыі, маю новыя сацыяльныя сеткі ці штосьці? Бо там кажуць: «Зганіце ўсіх семінарыстаў з інтэрнэту, няхай яны там не сядзяць». Ці варта гэта, як думаеце? Значы, ну, это ж пан Бог сказаў: «Чыніце сабе зямлю падданай». Ну, той чалавек это чыніць. І веруючы, і не веруючы. І, напэўна, калі этот інтэрнэт там прыдумвалі, чи вы знайшлі там яго, скажем так, ну, то ніхто не думаў, што ім будуць таксама карыстацца клерыкі. Ну, або што будуць карыстацца, што чалавек навогуле будзе гэтым карыстацца, ну, не ў добрай справе. Таму інтэрнэт, ну, гэта і бібліятэка, гэта і кіназал, гэта ўсё інтэрнэт. Ну, таму яны дарослыя людзі і таксама так карыстаюцца. Памятаю, я таксама, як быў рэктарам, ну, то мы такую зрабілі інтэрнэт-комнату, там многа было тых... Wi-Fi паставілі ў семінары. Wi-Fi цяпер таксама ёсць, ну, бо гэта другі чалавек, гэта другое ўжо, як кажуць, яны родзяцца ўжо з тэлефонамі. Дзеці яшчэ гаварыць не ўмеюць, а ўжо маюць у руках тэлефоны, і гэта вельмі таксама такая справа, ну, так не павінна быць, бо вядома, што бацькі змучаныя варочаюцца, вяртаюцца дадому з працы, змучаныя, а тут яшчэ дзеці маленькія, яшчэ не ходзяць, яшчэ не гавораць, і ўключыў ім там якусь там праграму, чи якісь там карцінкі, забаўкі, мульцікі, і яны маюць спокой. Калісь нават такая сястра законная адна казала, што ў касцеле, кажа бацькам: «Слухайце, кажа, ну, трэба якось запанаваць над дзецьмі, бо немагчыма казанне гаварыць, і это вы не размаўляеце. На другую нядзелю цішына і спакойствие, ніхто не размаўляе. А наглядзіце, яны ўсе сядзяць з тэлефонамі, з айфонамі гэтымі. Ну, бацькі ўжо пастараліся. Ну, бацькі пастараліся, Таму клерыкі карыстаюцца, но сёння няма як без гэтага. Ну, ёсць у нас бібліятэка таксама у нашай семінарыі міждыяцэзіяльнай у Гродні, бібліятэка, багатая бібліятэка, многа там этих асобнікаў кніжак, але гэта быстрэй і лягчэй, скажем так. Ну, інтэрнэт. Таму трэба карыстацца. І мы сёння карыстаемся, каб не інтэрнэт, не гэтыя ўсе справы. То нас з вамі бы тут не было? Нас бы не было, і нас бы не бачылі бы людзей, не чулі. Таму дзякаваць Богу і вам, што працуеце і што разумееце ўсё гэта ўстройства. Слухайце, ну давайте яшчэ так пагутарым пра семінары. Скончваецца, ідзе дыяканскае пасвячэнне, хваляванне было, ці радасць, ці што, якое гэта і пачуццё, раскажыце пра яго, калі ласка. Мы хочам парэкламаваць іншым клерыкам, якія, можа, гэтага чакаюць, як прыемна ім будзе.
як ім будзе прыемна. Так. Ну, напэўна, а то трэба ўжо Пра прыемнае. вярнуцца 26-7 год таму назад. То так трохи чалавек можа штосьці ўжо запамятаваць з інфармацыі, але рубцы на сэрцы і маршчыны яны асталіся. Ад гэтага хвалявання, перажывання это духоўна, але так гаворычы агульна. Напэўна, з году ў год это трэба было вучыцца, здаваць экзамены, сесія. Гэта адно, але таксама духоўнае развіццё чи духоўнае жыццё. Гэта таксама вельмі важнае. І нас духоўны айцец святой памяці Міхал Баранецкі, прабачце, учыў гэтаму. Ну і не толькі нам, значыць, мала маего я хочу, я чакаю на святарскае, на д'яканскае пасвячэнне. Але за мяне мусілі сказаць так мои прафесары, выхаваўцы, рэктар, прэфект, ну і другія, яны ж вырашаючы той, які напісаў заяву, што хочу прыняць, хочу быць святаром, чи ён сапраўды падолае гэтаму. Ну і таму таксама перажывалі, як на сесіі там загаласуюць пра мяне. Это ж усё ў таямніцы, патаемна, скажам. Ну і выходзіць, і потым прэфект вызываў рэктар, кажа, так, рада прафесароў згаджаецца з тваёй просьбай, і тады будуць пасвячэнні. Ну і нашы першыя ў Родзінскай семінарыі адбыліся 8 снежня 1994 года, як сёння памятаю. І зноў ж не ўсе мае калегі, сябры з курса былі сведчаныя. Чаму? Бо для некаторых не хапала лет. Яны былі замаладыя яшчэ і мусілі чакаць. Не ўсе былі сведчаны, бо адны былі з Украіны, другія былі з Грузіі, і таксама кожны з біскупаў хацеў пасвяціць, як мы кажам, рэкламу зрабіць сваёй катедры. Яны мусілі ехаць на Украіну. І памятаю адразу, на зімніх гэтых вакацыях, канікулах мы паехалі в Каменец-Падольскі на Украіну, в Жытомір, там адбываліся пасвячэнні. Мы паехалі, каб быць разам з нашым. Но мы ўжо паехалі д'яканамі, і мы ім ужо тлумачылі, як гэта адбываецца, і як перажываць, а не перажываць. Ну і памятаю, што калі ўжо былі пасвячэннях, выходзілі на імшу, то адзін там старэйшых святароў кажа, калі будзеш ляжаць крыжам, ніцма, то можаш, значы не можаш, але прасі у Бога ўсё і станецца. І тады, так, як говорится, часамі кажу, што шевеляцца, бо ўжо надоело ляжаць, а нам здавалася, каб яшчэ паляжаць, бо столькі было просьбу, столькі было тых пажаданняў, і ўсё, і адбылося. Традыцыйнае пытанне, плакалі? Плакалі, бацькі плакалі. А дарослыя хлопчыкі? Дарослыя хлопчыкі, можа, таксама пасля сесіі, як сесіі ўжо было сказано, што будуць пасвячэнні, то тады з радасці это было. І то таксама там і старэйшыя, і такія крэпкія, мужныя, чи там накачаныя, але як глядзіш, але то былі слёзы радасці. То было слёзы радасці былі, што вось тыя 5 год яны маюць. І потым распачалася ўжо другая вандроўка, бо ўжо як д'яканы, ўжо мы чыталі святое пісанне на святой імшы у капліцы семінарыйнай для нашых уже малодшых гэтых таксама. А інакш слухаецца, а інакш, калі уже сам чалавек даносіць гэтую праўду іншым. І потым пасля ўжо імшы, то там аднаму другому казалі, ты неуважна слухаў, ты там ты прашкаджаў, трэба інакш. Уже адразу такімі станавіліся, уже мы выхаваўцамі былі. Такое развіццё асобы цікавае, бачыш, я не ведаю, ці такое цяпер магчыма, каб і ведаць, як у садзе прышчапляць прышчэпкі, і татавыя словы пра гэта памятаць, і сапраўдных хлопцаў, семінарыстаў без інтэрнэта жывушчых такіх. Не было, телефона нават не было, нічого не было, ні телевізора, ні телефона, нічого, бо мы нават пра гэта не думалі, і не было часу думаць пра гэта, бо была праца. Ксёндз-пракуратар Вінцэнт Лісоўскі, правда, сказаў, што трэба гэту сценку збурыць, муры збурыць. Як? Вы дарослыя і ведаеце як. І мы бурылі, і мы бурылі, і будавалі. Той Юзаф і цяперашні Юзаф, чым яны адрозніваюцца?
Чым мне адрозніваюцца? Канкрэтна ходзіць Так, пра маю асобу? Канешне. Ну, не про святого ж Юзефа мы цяпер гаворым. Ну, так, вядома. Ну, у люстэрку той самы, а на фотаздымку зусім другі. А па сутнасці? Трэці яшчэ нейкі. Ну, напэўна. Ну, той самы Юзеф, толькі ўжо, ну, калі ідзем нашым шляхам жыцця, шляхам паклікання, то важна, чтобы мы ішлі і ведалі, куды ідзем, і чтобы намарна, скажем, энергіі той духоўнай і фізічнай не ўзажывалі. Таму важна, што мы ідзем, ну, да святасці. І гэта мы вельмі часта, нават недавно у катедры, архікатедры Мінскай, я запытаў людзей пасля імшы, хто з нас, бо была таксама, скажем так, реклама, пані Аліна Новікова казала, распавядала пра... О, Боже, ну запамятаў, але так чи інакш распавядала, і менавіта пасля гэтага я кажу, што вось трэба... Хто хоча быць святым? Падніміце рукі. І вельмі мала людзей падняло рукі. Я говорю, слухайце, то ж вы прыйшлі да касцёла, камунію святой прынималі. Мы ж ідзем да святасці. На самом деле просто. Ну, гэта наш цель. Не, і потым, да, потым уже быў лес рук. І таму я бачу гэта, калі можна так са звонку, чи як так з птічого палёта паглядзець, ну, напэўна, уже трохи, можа, крок мой не такі паспешны, напэўна, это, але я бачу, што іду у гэтым самым напрамку, якім, скажем, выйшаў тады з маёй хаты роднай у Заневічах, іду насустрач, і ўжо сёння больш чую, больш званчэй чи грамчэй, можа, нават не о децибелы адыходзіць, але голас Езуса Христа: «Ідзі за мной, ідзі за мной». І гэта не толькі тая уже, скажем, прыгода, але таксама і цяжкасці. Ну, і важна таксама сузіраць, чи бачыць на сябе, калі выходзіш, скажем, з такой з дарогі, але якая на якийсь час могла быць, альбо сталася такой цяжкасцю, чи якісь другія былі, ну, клопаты, чи са здароўем, чи і другія, бо чалавек, як кажа папа Францішак, ну, гэта той, чалавек, які ў касцеле, які ў супольнасці, які крочыць, так падае, але ўстае і далей ідзе. І дзякую тым людзям, і святарам, і свецкім асобам, які ў гэтым шляху мне дапамагалі, каб я, ну, крочыў наперад. Дзякую вам шчыра, ваша экселенцыя, за размову, што да нас дайшлі, што з гэтымі вашымі справамі і перажываннямі з намі шчыра падзяліліся. Упэўнена, што усе нашы слухачы чакалі гэтай сустрэчы. А вам жадаем, каб вам і Мінску было таксама утульна, як і на Гродзеншчыне. Ведаем, што мы крышачку адрозніваемся, ну, але прыйдзецца прызвычаецца. Ну і спадзяемся, што і упэўнены ў тым, што гэта такі добры такі фундамент гродзенскі. Нам тут вось беларускаму касцёлу у вашай апостаці такого сучаснага святара зусім не зашкодзіць. Я таксама дзякую з сваёй старыны, дзякую вам за запрашэнне і для ўсіх радыёслухачоў, ну, і не толькі. Таксама дзякую, што вы разам, што вы слухаеце і што мы становім такую адну сям'ю дзяцей Божых, тых, якія на месцы. Можна сказаць часамі, што тыя людзі, якія не выходзяць нават свайго дому, сваёй кватэры ці сваёй палаты, але все равно до нас людзі прыходзяць, каб яны умелі, каб яны бачылі, каб вы умелі паказаць ім, тым, хто прыходзіць, Евангелле на далоні, бо папа Францішак сёння кажа, што сённяшні свет настолькі уже ведае ўсё, што напісана ў Евангеллі. Што сказаў Езус, ведаюць, няма таго хіба чалавека, каб не чуў пра Евангелію, не чуў пра тое, што трэба любіць, прабачаць, дапамагаць, але кажа, сённяшні свет патрабуе той Евангелі на далоні, учынку, каб сапраўды можна было, ну, даткнуцца, прыкаснуцца да гэтага чалавека, каб мы не баяліся прыкаснуцца да хворага, церпячага, але з другой стороны таксама, каб мы бачылі у людзях старэлых і церпячых, што яны умеюць, бо, кажа, вось цэлае жыццё малілася, і што мне спаткала. Ну, дарога да неба праз крыж ідзе.
Так, можа інакш гаворыцца гэта ўзросце 40-50 лет. А інакш калі 80, 90 альбо нават 100. Але гэта наша дарога, гэта дарога чалавека, гэта наша пакліканне. Гледзячы на нас, як мы прымаем крыж Езуса Хрыста, можа нават сотні людзей устануць і пойдуць, але пойдуць у напрамку любові Божай. Вось так, мы, дарэчы, згодныя. Ну што ж, развітваемся з усімі вамі. Дзякую вам за тое, што былі з намі ў нашым жывым эфіры. Хвала Хрысту! Векі вечны. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так